привітанні, сябры. Сёння у нас будзе незвычайная праграма. Мы будзем расказваць небыліцы, а там хто пераможа прыз. Кася, а які? Гэтага нават я не ведаю. Ілля абяцаў прынесці. А вось і я. Добрай раніцы ўсім. Ну нарэшце, прывітанне, Ілля. Дык прыз у нас салодкі. Ой, вось здорава. Так, і вельмі смачны. Я тады буду вельмі-вельмі старацца, каб перамагчы. І я таксама хачу атрымаць прыз. А хто не хоча, дык няхай пераможа лепшы. А мы будзем адзін аднаму дапамагаць. Вядома, як жа без сяброўскай дапамогі. Ну дык што, пачынаем? Пачынаем! Тады Леснік прадстаўляе першую небыліцу. Я? Ну добра. Вось што я прыдумаў. Пайшоў я аднойчы ў лес пагуляць. Іду сабе, наваколлем любуюся. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Кветкі, матылі, прыгажосць. Але раптам мне насустрач мядзведзь. Ой, мама! І гаворыць ён чалавечым голасам. Хто мядзведзь? А хіба яны размаўляюць? Кася, дык гэта ж не быліца, у ёй усё бывае. А, ну тады расказвай далей. Дык вось мядзведзь мне і гаворыць. Ты тут Касю не бачу? Мяне? Не бойся, я тебе не выдам. Не-не-не, не бачу. Шкада, а я так хотел с ёю познайомиться. А навошта? Каб яе мятком почаставать. А, мятком, так вой же, я часты давай. Поверила. Значит, добрую небылицу ты придумал, Лесик. А что? Спадабалася, асабліва ты, Ілля, у ролі мядзведзя. Табе наступную небыліцу і расказваць хоць. Добра, але зараз мультик пачынаецца, я не паспею. А, тады пасля яго. Якраз і падрыхтуюся. Ага, ага. Добра, адправіўся я аднойчы ў вёску да бабулі. Вырашыў рыбкі налавіць. Лавіся рыбка вялікая і маленькая. О, клюе? Ні, не клюе. О, клюе! Клюе! Нешта вялікае злавілася. Цягнем, пацягнем. Опа! Што гэта за рыба такая? Водяны заяц. Ого, ніколі про такую рыбу не чула. Ну, добра, расказвай далей. І кажа мне водяны заяц. Отпусти мяне, я любое твоё жаданне выканаю. Як золотая рыбка? Ага. Любое-любое? Любое. Тады я хачу перамагчы ў конкурсе небыліц. А, так несправядліва. З чароўнай рыбкай хто заўгодна выйграе. Ага, паверыла. Праялі мяне. Малайчына, Ілля, добрая небыліца. А цяпер, Кася, ты сваю небыліцу расказвай. Добра, я ўжо ўсё прыдумала, слухайце. Апынулася я аднойчы ў чароўнай краіне. А, ўжо не веру, чароўных краін не бывае. А вось і бывае. Не бывае. Лесік, ну не спрачайся, да слухай спачатку. Ну добра, добра, расказвай. Дык вось, сустрэла я там одну добрую чараўніцу, якая могла перетворить кого заугодно, у кого заугодно. И кем ты захотела стать? Ну, я думаю, что так само чараўніцей, как собой усе уметь. Ну, як атрымалася? Атрымалася, я стала самой моцной на всю чараўную краину. И что ты начаравала себе? Сукенки да каралі? И их так само, але самое головное, ведаете что? Что? Я загадала стать самым знакамітым вучоным у свеце. Чаго? Вось просто так, без навукі і старання. Ага, і стала, у момант. Гэта несправядліва. Я ўвесь час вучуся, а я на бац і вучоны. Ага, паверыў. Сапраўды. Ты мяне заблытала. На тое і не быліцца, каб блытаць. Ну, і хто перамог? Каму дастанецца салодкі прыз? Мы ўсе малайцы, таму прапаную яго падзяліць. Выдатная ідэя, я пабег за кубачкай. А я гарбату заварю. А вы, сябры, пакуль мультик паглядзіць. Паверлі.
Дякую тобі, Ілля, за його. Калі ласка, і вам дякую за цудовну компанію. О, пам'ятайте, сябри, ми обіцяли протяг підведення виніку одного конкурсу. Гэта ми про загадку, на якую прийшло много ваших адказаў малюнкаў. І мы не паспелі паказаць іх усе і пазнаёміць вас з пераможцамі. Таму зараз мы гэта выправім. Загадочку я ще раз нагадать, чи не треба? Думаю, треба. Угу. Може, ніхто не бачив нашого ранішого добраранку. Ну, тоді я її прочитаю, добре? Бо я добре запомнила. По саванах я ходжу, з вишині на всіх гляджу. Тільки я з'являюся, тигри розбігаються. Моцним голосом трублю і воду я носом п'ю. Усе здогадалися? Гэта слон. І ми далі знайомимо усіх з нашими переможцями. Поглядіть, який чудовий малюнок дослала нам Максимова Маша з міста Клічева Могилевської області. У тебе отримався чудовий слонік. Він стоїть каля озера і пускає хоботом фонтанчик. Вакол, гарячая савана, а йому ні кропілки не спекотна. Він навіть усміхається. Молодчина, Маша, ти переможця нашого конкурсу. Віншуємо. Маші 9 років. Я навучиться у 4-м Б-класі. Їй вельми подобається наша передача. Так вона написала. Нам гэта приємно чуть. Дякую, великий Машенька. А ми переходимо до знайомства з наступним фіналістом. Гэта Царов Павел. Вучень 2-го класу поселка Червоне Житковицького району Гомельської області. Павел намалював не тільки слона, а ще і льва, і малпу. Справа у тим, що ми у той програмі загадували 3 загадки. Ага. 2 були якраз про льва і малпу. І хоч просили дослати отказ тільки на опошню, Паша вирішив намалювати усю африканську компанію. Мусить, каб слону не було самотно. Напевно, запіюся. Молодчина, Паша, ти не тільки талановитий, але ще й добрий хлопчик. Дякую тобі за уділ у нашому конкурсі. І приймі віншування з перемогою. А зараз знайомимося з Ляховою Валерією і її невероятно доброзичливим слоніком. Ви тільки поглядіть, який він симпатичний. А тримаю у хоботі він що? Банан? Ха-ха, банан. А побач пальма і нешто ще. А що ще? Ананас. Яны менавіта так і ростуть, низко до землі. Ух ти, а я не ведала. Але тепер, дякуючи тобі, Валеры, буду ведать. У тебе такий чудовний яркий малюнок, просто цуд. У своєму листі Валера написала, що їй 7 років. Яє сям'я живе у городі Молодечно Мінського району. Єдайте, що? Що? У яє єсть братики. Арсеній, якому так само 7 років. Ого, в одногодки, здорово. І Артем, йому 4 годки. Хлопчики, ви ж за сестричку горой, правда? Відомо, як же інакше. Дружна сім'я саме головне. І вони усі разом кожну раницю глядять наш добраранок. Ми віншуємо Валерію, а так само Павла і Машу з перемогою. І тормусім мультфільм. Ну ось і все на сьогодні. Наша весела ранішня програма підійшла до завершення. Не хочеться розвітуватися, але нас чекають занятки, а гэта галоўнае. Наша Кася така адказная стала. Моя школа. Ой-ой-ой, я і сама без тебе адказная. Просто часом загуляєшся, про що забуваєш, але вучиться треба старанно. Гэта я ведаю. Ось і малайчына. І до того ж, у нас сьогодні з сябровками на перапиночках плани. А, ось яно што. І якія? О, вам скажи, гэта наш дзявочий сакрэцік. Ну і ладно тады. До побачення, сябры. Бывайте. І про нас не забывайте. Ми, як завсёды, зустрэнемся зранку у нашым добраранку.